Беларуская мова з ліхтарыкам. Назвы прафесій па-беларуску. У свеце так шмат прафесій. Будаўнік будуе дамы, настаўнік вучыць дзяцей, гандляр прадае розныя тавары, мастак малюе карціны, лекар лечыць хворых, кравец шые адзенне, шавец шые і рамантуе абутак, маляр фарбуе сцены, муляр будуе сцены з камення ці з цэглы, кухар гатуе ежу. А як называюцца прафесіі і пасады жанчын? Мастак – мастачка, лекар – лекарка, фатограф – фатографка, дырэктар – дырэктарка, прэзідэнт – прэзідэнтка, прыбіральшчык – прыбіральшчыца, выкладчык – выкладчыца, перакладчык – перакладчыца. Прылады працы. Тканіна, іголка, ніткі. Хто карыстаецца гэтымі прыладамі? Кравец, рыдлёўка, граблі, тачка. Каму патрэбныя гэтыя прылады? Фермеру. Нажніцы, грэбень, фен. Хто гэтым карыстаецца? Цырульнік. Ронталь, апалонік, патэльня. Каму належаць такія прылады? Кухару. Злучы прылады працы з назвамі прафесій. Націсні на паўзу і прачытай словы. Праверым. Пэндзлік – мастак, падручнік – настаўніца, камп'ютар – праграміст, мікрафон – спявачка, жалейка – музыка, люстэрка – цырульнік, шчотка – прыбіральшчык, піла – цясляр. Хто што робіць? Злучы дзеянні з выявамі. Кіруе аўтамабілем – кіроўца. Даследуе космас – астраном. Расказвае пра навіны – журналістка. Змагаецца з агнём – пажарнік. Выхоўвае дзетак – выхавальніца. Вырошчвае кветкі – садоўнік. Праектуе будынкі – архітэктар, дойлід. Як ты лічыш, якая прафесія лепшая? Чаму? Дзякуй за твае адказы. Беларуская мова з ліхтарыкам.